Эй, прывітанне ўсім! Прывітанне, шаноўныя! Калі ласачка перад пачаткам прагляду націсніце падабаечку, калі вы не падпісаны на канал, падпішыцеся. Падпісаліся? Ну, спадзяюся, што так. Сёння у нас будзе эксперыментальнае відэа, таму што мы будзем перакладаць. Карацей, яна кажа, што яна выводзіла людзей адсюль. Дзяўчына пабаялася выходзіць, але з намі яна пойдзе. Пойдзе ў скроніска нейкае, дзе знаходзіцца така і гэтак далей. Show the Mongols where to find us. We can use it to lure them in. Force a fight at a location we control. They won't be expecting you here. Яны жадаюць зрабіць нейкую замануху, бо манголы не чакаюць нас тут. І гэта можа зрабіць нам перавагу, калі я не памыляюся. Так, дзяўчына, так яна. Праўда? Taka. О, така. Нешта вы недалёка схаваліся, шчыра кажучы. I prayed the gods would protect you. Я маліўся за I нас. appreciate it, but I came for your help. Я Yuna said прыйшоў you needed дапамагчы, something. кажа ён. A new tool. To save Lord Shimura. He's held prisoner in Castle Kaneda, and I need to break him out. Quietly, with no one seeing. This town has a forge, and you're a blacksmith. The best. Што вы кажаце, налепшы. I might be able to make something. But there is no time. The Mongols. I won't let them take Komatsu. We're staying. I need my assistant, Yukio. But we got separated. Where is he? I think he was looking for his wife. In town. I'll find Yukio. Yuna, be ready to fight. She always is. Карацей, калі коротка. Така вельмі ўдзячны, што мы вярнуліся. Юка ім распавяла, што мы нікуды не бяжым, што мы застаемся бараніць горад Камацу. А для чаго? А дзеля таго, каб Така мог зрабіць нам нейкую прыладу, каб атакаваць замак Канеда і выратаваць нашага дзядзьку. Перад усім гэтым Така папрасіў, каб мы дапамаглі ягонаму сябру. Сябру забыў, як яго зваць, але гэта не важна, калі што ён асістэнт у яго кавальскай справе. І такім чынам ён нам зробіць гэтую прыладу. Вось. Гэты сябра ягоны. Гэты ягоны сябра, ён недзе там ратуе сваю жонку. І мы... Ну давай. Ух, нішто сабе і на шыі чапляецца. Злазь ты, божик мой. Давай, на сходы. Добре. Ну, злазь. Злазь, кажу. Вось. То бок мы зараз, калі я добра зразумеў, яго павінны знайсці ягонага асістэнта. О, чаму чырвада чырвоная? Ну, ніхто на гэта не адпавядзе. Чаму менавіта гэты горад патрабуецца нам? Таму што тут знаходзіцца найлепшая кузня, якая маецца на гэтай выспе. Штось я не бачу, куды нам ісці? Find Yukio. О, Yukio. Мы ж павінны знайсці Yukio. Добра, кудысьці ў гэты бок трэба ісці. 60 метраў. А, нарэшце, вось ён з'явіўся. Чакай. Там пасілкі. Так, Юкіо, трымайся. Мы ўжо бяжым. Вось ён ты. Што? Hostages? Ну, taking hostages. Тут написано, што мы тут павінны выратаваць закладнікаў. Калі манголы трымаюць гэтых закладнікаў, если яны мяне заўважаюць,
Яны пачынаюць казнь. Ага. Эй. Где яны? Где яны? Надо поднимись, ты, ёб твою мать, налево, бля. Карацей, ён заваліў. Добра, таму гэта азначае, што нам трэба па стэлсу неяк тут праходзіць. Нас адразу на дах. Ты послухай, чувак. Ты такі ўжо скрытны апынуўся. А дзе мы, чакай? О, тут па дахах яшчэ можна лазіць за лутам. Нішто сабе. Давай, злазь. Ну хто ж ведаў? Я, напрыклад, не ведаў, калі што. Божак, сам такой. Кричить он, хуй. Галоўнае ўсё зрабіць скрытна, спрытна і гэтак далей. Чё? Флот ёсць? Нема. Як тут подняться до их? Не. Тут немає. Там были двери, які отчиняются. Не зауважу, пробачте. Так. Тихо, ты сходи уже. Да и снова это дальше. Нема лоту. Ну, нема, так нема. Хлопцы, привітання. Stop! Yukio? Yes? Taka needs help with the forge. Follow me. Wait! My wife and her sister are by the river. Lead me to them, quickly. This way. Stay close and follow my orders. Карацей, Юко не захацеў з намі ісці, таму што ягоная жонка недзе там каля ракі. Мы едзем за ёю. Hide! Ось, ты таксама схавайся. А што ён там разглядае ў з гэтай сцяне? Don't look at it. Look at me. Yes, my lord. The Mongols found them! Stay here! Оу, хіра собі. Ви бачили, як яны? Ах, ось так ось. Ах, ось так ось. Там один застався і біў їх. Добре. Зрозуміло. The Mongols found them! Stay here! Та йди ти у сраку.
Нарешті. Хе-хе-хе. Добре, коли ведеш механіку, правда? Усё ніяк лягчэй атрымліваецца. Thank you. Дзяўчына, хадзі за мною. Yukio sent me. He's alive. Follow me. Taka needs your husband. Mutsu! My love, Yukio, I thought I lost you. are you hurt? That man fought like an animal or a demon. Keep quiet. А, тут мені We're going to the потрібне. forge. Stay close. Ну, слухайте, ну гэтай гульні неяк малавата ўсё ж таки. Луту. Ты што, ёбнутая, ты куды полезла? Так, тим часом нам потрібно уверх. Опс. Что? Что яны тут робяць усе? Ладно. Пойдем сюда. Добре, калі што мы знайшлі гэтага асістэнта ўжо. А гэта азначае, што... Што там, хто там рычыць? Куды мы ідзем, слухайце? Я не туды іду. Дзе тут? О. Сюды хіба што мне трэба ісці, не? Ага, вон там. Неблага было б, каб яно адразу там было бачна. А то й хадзі тут, шукай іх тут. Давай. Така, ходи сюди. Така. Yukio! He saved us, Taka! Thank you, my lord. The Mongols are here. Where's Yuna? She went to get her family from the house across the river. Hasn't come back. Damn. Don't light the Люди. forge until we come back. Як малыя дзеці. А што, у садочак трэба здаваць? Нам яшчэ зараз і Юні трэба дапамагаць, господі. Ну ты паглядзі на гэта. Дзе? Дзе яна? Наадварот, управа? Угу. Гэта тая чырвоная рака, ці што? Не разумею, куды мне ісці? Ветер пакажа, куды ісці. О, вон туди. А ну по стрехах. О, мощно. Моцний. Так, тут нема нікого. Юна не йде там. Не злазь. Колені зламай тільки. Бережи колені, чувак. Jin, over here. Да тут я. Ну и что? We're ready to light the forge. Taka said you're looking for a family? I was too late. The Mongols captured them just across the river. Those people took my brother in when he was an apprentice. Then we won't leave him behind. Let's go. Братя, треба допомагати, бо вони колись не допомогли Юні. Where is Samurai, then? Prove, or I hurt your friends. We don't know any samurai. Юна, сховайся. Rest of your people. Let us go. Далее ходим.
Хто там питаннячки задавав своє? Dangerous. They're still close. Да, холера отсюда дыры, бляха, со спины пішов. Не бачно його. Чекайте. Треба гэты його вжити. У мене ж ёсць кунаї ці як їх там. Where is Samurai Del? Prove. Я у присіді йду, ти не бачиш мене. Don't know any samurai. Where are rest of your people? They've gone. Please, let us go. Ой, гэты бачить нас. Гэты говно нас бачить. Да сиди ти, божок, ну, блядь, не бачно нічого. Сюди ближе подойди. Порозмовляємо трошки, ну. Zumtar havas nishtiso, visanana. Nugo samurai chinom som tavet, som en horot kushte. Martanata. Бляха, гэта юна. Я нахожу с ним тут никого нема. Боже, боже. Камера. Нарешті. Please. Ну, нарешті ми тут. You saved us. This fight's not over. Can you make it to the forge? Yes. I think so. Everyone stay close to me. Дякую за визволення. Конечно, дякую. Where did he come from? Що ви ще сказати можете? О, He killed them. тут нема нічого. Not human. Maybe you're right. О, нема чого лутати. Давай, пошли. Опс. Що там, где-то хлопці бігають? А, ну я не тупо бегать. Ну, ладно. Что я могу вам сказать? Нехай бігають. А нам сюди. Не, ну конечно, ті, хто робив эту мапу, могли б уже трошки ускладнити. Хоча б зовсім трошки, не? Бо это некая... Давай, мы все тут. Yuna! Thank the gods. Light the forge, Taka. What about the Mongols? They won't risk destroying this place. That gives us a chance to kill them all. If they don't kill us first. Either way, this is where we make our stand. Трошки дивно. Ён каже йому запалити кузню. При гэтым усім, ніби монголи сюди не ризикнуть уступити, бо яны тут оборонять у всьому світі. Дивно. Дивно, нема чого казати. Сюди йди. Та, блядь. Я знову клавіші путаю. Знову путаю гэтых долбаные клавіші.
Пошел, Саша! Саша! Что? Ты что там забылся? Куда ты полез? Не разумею. Bastards got in the forge! Mongols are in the forge! We have to stop them! Ви зараз не повірите. Бо замість вороту я наносив удар. Я не могу. Глупство. Bastards got in the forge! Help me kill them! Mongols are in the forge! We have to stop them! О боже. Опять уже тут одному с мечом в этом прыгать. Где? Сиди, божух, ну что это такое? Блять, дурница. Betty! I did nothing to you! Что? You don't have to do this! Please! Не, ну я могу и тут почекать. Тут нікого нема. Давай, поднимайся. Бо мой персонаж хуйню не запирає. Блять! Что за керование ёбнутое? Где? Блять, сфокусуйся. Please let me go! Юна. Ты где? I did nothing to you! Please, someone... Thanks. Куда ты залез? На что ты залез туда? Блять. Mongol archers! They surrounded the forge! We have to kill them! Ой. Где? Саша! Саша! Там не трапив його. Ян, курва, його не трапив. Ох и механика. Где? Где ты? Ще один там стоит.
Што? Яким гэта чынам? Отъебись. Мне собаки загрызли. О, боже, гна. Давай. Баба, ти на що сюди спустилася? Stop! Don't! What did I do? Блять, прицелься в этого ёлкнем. Твою мать. Leave me alone! I don't understand. На что вы спустились вниз? Please! Nothing to you! You're going to kill me! What did I do? Я не ж болів парадку, я не ж болів унизу. Отец Берри! Ну, Дочка! ох, гэта пакуты. Ох, гэта пакуты. Сипсикай, берег! Куме! Дошо! Дошо! Почему я униз? Дошо! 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 Хурикен! Дошо! Да, конечно, конечно. Ага, конечно, ты будешь себе целить. Сипсикай, берег! Таки! Дошо! Это что за дурак? Да иди ты в сраку, харамичом мешает мне махать. Где это говно? Блять, что за дурень? Чаму нельга зрабіць як у ведзьмяры, каб ён фокусаваўся на кімсьці, на якім-небудзь ворагаў. Гэта так цяжка, каб яно не лётала, бля, па гэтаму полі. Няўжо гэта цяжка? Дошо! Хурикен! Юна, свали нахер отсюда. Ну ты пооборонили. I've never seen a samurai fight like that.
It was nothing. You are more than a samurai. He is a vengeful spirit, back from the grave to slaughter the Mongols. Ну, пошли мифы уже. Where do we hide now? You don't. Fire up a forge. And get back to making strong Komatsu weapons. That's how we fight back. Ось так мы будем That's how we'll воевать. save Lord Shimura. Спасімо лорда Шимуру. Вирятуємо його. А ви будете працювати тут. Ніхто нікуди не буде бігти. Ось так це Vengeful виглядає. spirit? I think they liked it. Ах ти казочниця. Hammer and Forge. Калі што гэта было складана. Механіка у цеснай прасторы барацьбы, я маю на ўвазе механіка барацьбы у цеснай прасторы, яна тут складаная. О, мы трошки подросли, у нас выросла новая пипка. Ну и что, это бомбы? Я не хочу бомбы. А можно? Ага, тут нельзя. Ну, smoke bomb, black powder bomb. Ну давай, ну. If I pack the Mongols' black powder into a clay pot, I can set it aflame and throw it as a weapon. Приколдесно. Приколдесно. Калі б я гуляв на клавіатурі з мишкою, я б взяв все ж таки мабуть, взяв би, бо це лицо все ж таки лепі тут. Але я гуляю на геймпаді, тому Stand-off Streak. Ось так. О, а потім кунай треба. Так, звісно. Додатково кунай, так. А ну, а что тут еще есть? Так. Ага, я зрозумів, тобик. Это так, ага. Угу, окей. Не, ну, зрозумів, так. Технік, колекції навіть які з'явилися. Давай далі. I read that samurai follow a path of honor. It is one of the many differences between us. Then why have my men found their brothers stabbed in the back? Lord Sakai would never resort to such tactics. War brings out who we truly are. It has made you a dog, unleashed by your cousin Kublai to rape and pillage at his command. Your nephew strays from the warrior's path. He will become what you hate, unless you join my empire's fight for peace. You don't want allies. You want soldiers to overthrow the Shogun. Consider my offer. Help your nephew regain his honor before his cowardice goes too far. And before I bring you his head. Для тих, хто не розуміє. Кублай. I can't free my uncle until Taka finishes what he's working on. Короче, ми чекаємо. Зараз іду птушка. Що ще? Range weapon swapping. О, ми можемо відбиватися, чи що? Left and use. Божухна. Between your ranged weapons. Не зрозумів. Полетели. Птушка, давай. Куди ти мене ведеш? Што казаў гэты хан нашаму дядьку? Тое, што мы сышлі з пуці ваяра. Так, то бок мы забіваем у спіну. Дзе птушка золотая?
Вось, на што наш дзядзька не пагадзіўся. Ён яму не паверыў. У адказ на гэта хан яму казаў, што лепей, каб ён пагадзіўся на альянс з манголамі. Але наш дзядзька яму адмовіў, таму што па яго выразу яму не патрэбны альянс, яму патрэбныя салдаты толькі ў ягоным войску. І тады хан прыгразіў яму, што хутчэй ён маю галаву прынясе да яго. Дзе птушка? Куды яна падзелася? If your blades still working on your climbing It will tool, be my of lord. use. О, ми ж Give me more поможемо time. нечто там The зробити. katana Слухайте, of так. Clan Sakai. An exquisite weapon. You recognize it on sight? For me, every blade is unique. As recognizable as a person. Lord Sakai, bring the Кожний меч materials I need, індивідуален. and I would be honored to improve such a fine sword. Ён пазнаў наш меч і кажа, што кожны меч гэта як чалавек. Ну Sharper так, than ever. ми не точили його. Ага. Сакай там. Apologies. You don't have what we need to do the work. Треба більше железа. You have my thanks. А у тебе нема железа? Добре. Што гэта? Heavily Strike. Ну гэта новая гісторыя. О, у нас тут ёсць шмат пытальнікаў. Ну сюды. Зараз адведаем гэты пытальнік. Куды ідзем? Your blade will keep us safe. Гэта кудысьці туды. Калі верыць гэтаму вятрэску, гэта кудысьці сюды. Што тут у нас? Суплай зноўку. О, туди. Мы что, отбили одну атаку и все? Тут нормалевая вёска уже стала? Дивно. Не занадто легко. Эй, ты, птушка, где ты? Вось ты. Куда летишь? The way the fire flew through the air and lit up the night sky. So it's true. They have weapons that throw fire. Птушка. Я ведаю, тебе есть нечто цікаве. Давай, качай. Эй! Куда ты меня привела, алло? Я ж про гэта ведаў, тут я пробачце і жыву тут. Так, нейкі пытальнік. Дзе пытальнік? Там хіба што гандляр быў нейкі, так? А тут што у нас? Lord Sakai, Ага, што тобі my трэба? name is Genho. I'm working to raise the spirits of our people. We have a shared cause. I want to remind everyone of our protectors who fell at Komoda. Words are not enough. The samurai clan banners are powerful symbols of those who gave their lives for us, and why we must never yield to the Mongols. Усё? Дык ты хто? Undiscovered location. Калі што, я з гэтым не асабліва-то знаёмы. Мне падалося, што ён музыка, а чаму тут пытаецца пра нязведаную нейкую тэрыторыю. You have arrived at your track location. Как бамбук. Вось так вось.
Тен. Холера ясна, ви що робите со мною? Ха! І чого? Resolve has increased. Good one. І мені такое подобається. Прокачка, гэта добра. Обожнюю. Так, давайте яшчэ сюди завітаем, потім пойдем уже до Масако. Здається, мені Масака треба виконати все ж таки перед тим, як ми отримаємо ніяку приладу для штурму замка Канада. А калі ми яшчэ знойдзем нешта на кшталт жалеза... А што ты робіш? А? Ты хто, дзяўчына? At least the fever broke. А хто-небудзь прынесіце ёй іншае дрэва, бо гэтае не робіцца. Так, дзе мы? О, добра, мы амаль што прыйшлі. Нам трэба толькі ўзняцца на гэтыя горы. І каптушка там раве, там курлы-курлы. О, бамбук. Ты стомился, ці што? Эх ты, спортсмен. О, Лиска. Прывітанне табе. Прывітанне, моя любая. Обожаю лісаў. Калі хто бачыў іх у прыродзе, ён і мяне зразумее. Лісы крутыя. Вельмі прыгожае стварэнне. Ліса. Не-не-не-не-не-не-не-не. Ліса. Я тут. Мы ходим сюда, ну. А далей куди? Давай, моя пригажуня, давай. Да йду, я йду. Холера ясна. О, дякую, ми прийшли, ми на місці. Дякую тобі, лісинка. І навіть шрайн, добре. Яшчэ одна, і у нас будзе дадатковы чарм-слот. Так, ну што, у нас наступная ўсё ж таки Масака. Спадарыня Масака. Я так хачу. Чакайце. Вось тут у нас гэтыя саламяныя капелюшы. Іх тут можна будзе нанаць. Але мне больш падабаецца Масака. Усё ж таки яна самурай, калі не памыляюся. Тыпу... Найлепшы ваяр у свеце на гэтым краі. О, ногі! Так, конь. Сюди йди. Нарешті ти тут. Так, куди нам? Ветер дмухає туди. Мы поскакали. Мы будем ехать, калі што, праз тэрыторыю Манголу. Можліва, для вас я гэту частку зноўку выражу. А можліва, не, зараз паглядзім. Вёску мы освободили. Таму тут усё вырашено. Можно ехать. Колькі турпешнікаў. Мы туды скачем? Туды. Так, дорога имается. Что? А, гэты. Ну, потым. Гэта там нейкія міфы з'явіліся пасля гэтых словаў.
ад Юны. Юна то яшчэ пиздавол, ведаеце? Самурай, і яна такая, не, гэта дух, гэта такі ваяўнічы дух, моцны, паскуда. Ёй толькі прапаведнікам працаваць. Ліслівая. Каго? О! Ну что, паспрабуем? Ты где? Конь, сюда иди. Ён кажа, што мы з ім добрая каманда, ага. Ён цябе кідае адразу, як толькі з'яўляецца нейкі вораг. А ты кажаш, good team. На нейкую гору падымацца тут трэба. О! Ну что, некую пытальник знайшли? А ну злазь. Где? А кто тут? Are you cowards? I'll take your head. Эй! Ты что, не бачиш нікого перед собою? Куди ти машеш? И что? Эй. А что это за пудло? Ну, это треба меч было сховать, что? Ого, 27. И что себе? А у тебя есть что? Это просто бандиты были, ты что? Так. Не просто бандиты, гляньте. И оно там не делал версия. О, Соникл зашло. Стало светлее. Фокс Дэн. А где? Я не заважил. Лиса, ты где? Лиса? О, не иди слева. О, Нена. Привітання моего же. Давай, давай, родная, показывай, куда идти. Так. Мы могли трошки скоротить, видаешь? Ну, але я не скаржуся, не. Неправда, я не приду на тебя. О, ну, Сакай, ну, Джин. Так, давай, лиса, куда далей? Сюда?
Хіба што трэба скакаць будзе, паглядзім. Добра. Дзякуй вялікі Ліска яшчэ раз. Перадай астатнім, што ім таксама будзе вялікі дзякуй. Ну, і у нас адкрываецца. Так. Мы маем новыя чармы. Новы слот пад чарму, але калі не памыляюся, у нас няма што яшчэ туды пхаць. Так? Ці не? Сюды, сюды. Ну так, вось бачыце, у нас тут ёсць нешта. І тут няма нічога. І тут няма, і тут няма. Потым. Усё потым. А ну, пойдем Тихо. Ой. Ай, бозі. Паглядзіце на гэтую мілату. Ай. Ай, добра яка. Ай, прыгажуня якая. І оп. Так, конь. Конь ты мне потребен. Понеслися. Нам треба туди. Бандити, зну бандити. Конь, ти де? Ми ж з тобою добрая команда. Куди ти пішов? Мене гэта не перестає здзіўляць. Куди він заўсёды хаваецца? Халера його ведае. Такого, конечно, пошукать треба. Что гэта у нас тут? А гэта у нас тут нешта. Golden Temple. Что? Есть-то живы? Есть. Погодите, кольки фильмов. Legend Storyteller. Ого, у нас тут нехто легенды распавядае. А, вось гэты, хіба што. Так, чуў, хіба што па гэтаму сюжэту я сам буду гэтай легендаю. Я, калі што, сюды да вас завітаў з адной нагоды толькі. Лут. О. Каваль. Каваль, у тебе есть что куплять? Apologies. О. You don't have what we need to do the work. И тут. Мне нема железа. Где железо взять, хлопче? О, гляди. Гандляр. Эй, гандляр. Lord Sakai! Скуль ты меня ведаешь? It's good to see you. Konjiro, right? Konjiro? You served Lord Nagao. А, старая знайомая. Sorry we lost him. I'm honored you recall a humble household servant. So many of us here owe you our lives. I'm afraid the fight for our home is just beginning. That's why we want to help, my lord. People started donating what they could, and... Please, accept these gifts. Я люблю подарунки, Thank давай. you, Konjiro. And everyone else who contributed. We'll keep donating what we can, here and elsewhere, as word of your victory spread. Oh. May the Kami keep you from harm. Ну-ка. Что? Чекай. Там было hold. А, окей. И что тут? Алтар. Боуер. Свордсмит Амарт. Не, ну нам треба спочатку за дівчину з'їздити. За Масако. Мне б, чуєш, мне б погандлявать. Зовсім трошки. Ага. І що? Ти гандляр чи не гандляр? Так, яно мне прапануе завітаць да нейкага кузнеца. О, у нас 10 железа есть, 10 бамбука есть.
Гэта ён мне падараваў усё. Ага. Дзяўчына нешта так патрандзець May I хоча. look after your bow, my lord? А, болвар гэта I can лучнік. make sure your bow is in the best possible condition. Whatever you can do, I'd appreciate it. The honor is mine. Just bring me the raw materials I need, and leave the rest to me. І што гэта? Half-bow 2? А дык она і што у мне? Ну, давай. Your arrows will strike like deadly falcons. Всё, усё. Слухайце, няўжо ў гэтым мястэчку я не знайду ніякага лута? І ў гэтым доме таксама? Гэта храм, а не дом. Гэта храм. О! Трошки льнув. I'll get off Tsushima. You'll see. Давайте-ка мы яшчэ раз падбяжым. Магчыма, нам уже хапае на нейкі апгрейд. Allow me to keep your katana light and sharp. Apologies. Дзеля катаны You don't няма have what we суплаю. need to do the work. А танто... Фаста. Давай You'll так. like the finish. You have my thanks. Не гэта я хацеў. Honor to serve you, my lord. Недзе там спявае гэтая птушка. Конь. Конь. Нам трэба да Масака. О, ходи сюда. Добре. Поехали. Faster, Sora! Добре скачем. Так, добре скачем. Бамбук. We'll get through this. Не фыркай мне. Недзе ўжо тут блізка павінна быць, да? Дзе гэтая Масака адачы? Хоць і сидзем са шляху. Ага. Нейкая тэрыторыя, вось тут павінна яна і быць. Clan Так, Adachi's так і ёсць. estate. Lady Masako should be here. Lady Masako! It's Jin Sakai! Масако, ты дзе? Someone forced their way in. Nothing back here. Kill him! Where's Lady Masako? Tell me where she is! Who were these men? Кого ти питаєшся? Not Mongols. And not bandits. I need to find out what happened here. Нешта тут паглядзеў сам сабе, нічога не сказаў. Калі што, гэта не монголы і не бандыты. Леді Масако? То што, разрабавана ўсё? Трошки скуры знайшлі. Трошки пасілкаў знайшлі, суплаю той самы. Не, ну камера, конечно, такое. Чекай, а что? Что это такое?
Что тут з'являлося такое? Ну добре. О, уже діра з'явилася. What happened here? A Naginata. Used by the women of Clan Adachi. They fought to defend their family. They were trying to escape. Past the children through the window. Сколь ти ведеш, що мінити дітей? If anyone survived, they may have fled on horseback. Better check the stables. Шарка є ще со стайнями. But no signs of violence. Треба трошки полутатися. Так. Кстати, Empty місцеве. Someone took the horses. Хтось скрав коні. Кров висохла. Ага. Собачьи двери. Horse tracks. Someone fled the estate. They left a trail. Follow the footprints. Добре, ми йдемо по гэтых слідах. Ми шукаємо. Footprints. The rider was being chased. Холера, кольки тут стрелов. Де? Шукаємо. А, я не сюди влез. Одолей. Так я все равно їх знайшов. Просто по Archers were стежці hunting the пройшов. rider. The rider was skilled. Knew how to confuse their aim. З пуль у їх стільки стрелу було. Уся земля утикана. A fallen horse. This horse belonged to Clan Adachi. Лошадь принадлежала клану Dead for Адачи. days. Lady Masako, it's me. Jin Sakai. They said no samurai escaped Komoda. Это хлусня. My husband. Мой муж. Lord Adachi died a warrior's death. Лорд Адачи Defending our загинув. home. Our home. Наш дом. Что такое наш Why дом? have you come? Чому прийшов? The Mongol Khan has captured Lord Shimura. Лорд тримає лорда Шимура. If your clan joins me, Коли can ваш save род my долучится uncle до меня, мы and avenge врятуем your моего men. дядьку. И отпомстим за ваших Adachi людей. is dead. Клан Адачи помер. Massacred by our own people. Забиты нашими властными людьми. traitors. Why would they kill Здрадники. those who swore to protect them? На что и не I позабывали. intend to find out. I'm coming with you. Я No. намагаюся Do вияснити not це. set aside your concerns for mine. The family of samurai are my concern. I know Сімейство what it самураїв. means to be the last Мой of one's інтерес. clan. I cannot be responsible for your death. Я не You буду won't be. відповідати за твою смерть. Тобі не прийдеться. Ride with me. Поехали за мною. І так, ми починаємо нову галину. Леді Масако. Ці сподарення Масако. Нечто фепіси попадали, що здарилося вже. Може, нечто I fought men запитаюся? at your estate. They were waiting to finish what they started.
The night my husband and sons rode to face the Mongols, the assassins came to our home. My На них sister took the напали children and забойцы. I stayed with my sons' wives to fight our attackers. We were outnumbered. And then I was the only one left. Частка сім'ї врятувалася одразу, а частка прийняла бой. It wasn't over. I buried them here with the rest of our family. Те, що зосталися, більшість загинула. У тим ліку її сини, коротше кажучи. Весь род Адача вже помер. І сини, і I батько. tried to save them, but the assassins caught them on the road, cut them down. My sister, my grandchildren, even little Natsu. Забойці навіть зловили тих, хто врятувався. Вони їх знайшли по дорозі. All I could do was bury her with her mother. This never should have happened. Господариня My Масака sister усіх should have знайшла вже been buried забитими. with her husband in the north. But at least she's with family. Усі загинули, коротше. У живих залишилася тільки господариня Масака. Come. We ride for the Golden Temple. Мы едем у Золотый замок. Мы там только что были. I am not alone. The killers are alive. Забойцы ще живуть. Every moment the killers walk free brings me shame. You can't blame yourself. But it is my duty to punish them for it. Господариня Масака винит себе у смерти своих родных. И тому жадає помстити їм. І кожен день, який вона живе без помсти, для її You'll have to go in without me. Find the monk named Sogen and tell him the fate of Clan Adachi. What are you plotting, Lady Masako? Indulge a grieving widow. Once you've talked to Sogen, find the armorer. She is repairing something for me. I want you to have it. I will do that. Thank you. I will wait for you on the other side of the temple. Ну добре. Дивно, вона мені просить забрати зброю, яку тут хтось для її робить, а так само погутарить з монахом. Lord Sakai, it is an honor. Are you in charge here? I think of myself as more of a servant, my lord. Please, call me Junshin. I made this temple a haven for our people. I'll spread the word. If they cannot make the journey, there are also camps around Ariake. I supply them with all the food I can spare. That's good to know. I'm looking for one of your fellow monks, a man named Sogen. I believe he is sweeping the temple deck. Thank you, Junshin. Continue your good work. Джушин йому підказав, де його шукати. Потім погутарим, мені треба сюди. Are you Sogen? I am. I am Sakai. A samurai. Alive? I have a message from Lady Masako. Clan Adachi was attacked. She is the only survivor. The Mongols. Traitors. Our own people. How horrible. Has anyone suspicious passed through the temple? A group of armed men? Чи хто-небудь подозрительний просовувався през гэтых My храм? duties keep me far too busy. Please tell Lady Masako she's welcome to take refuge here. Він пропонує Масака сховатися тут, у гэтым I храмі. need to find the armorer. Зараз нам треба знайти... О, чекай. Подаруночки. Пусто. Нема подарунків. Ну і ладно. You don't have to do this. Бо збройник нечто має для господаря Масака. Що я зроблю? I came straight here. Stayed off the roads, just like you said, Lord Sakai. I'm glad you got here safely.
How is your little one holding up? He's braver than his father. А, гэта той, хто з малим, People didn't якого believe ми it when I told them вирятували. a samurai Нічого sent us собі. here. Take care of yourself. Я вже забився про And the його. little one. The people here don't have much to offer, but we'll do everything we can to help. See that? Рабі. Добре. Рабі ўсё належнае, каб захаваць сябе і свайго сына. А мы ідзем да збройніка. Дзе той збройнік? Permit me to refine your armor, my lord. Давай. Lady Masako sent me. Said you were repairing something she wanted me to have. The armor. It's one of the finest sets I've ever worked with. Let me get it. Давай. Samurai Clan armor. It suits you perfectly, my lord. The quality is incomparable. It will serve you well, but if anything isn't to your liking, I can always make alterations. All I need are the right materials. Thank you. У нас тут є ось нова зброя. Ну-ка. Something for every type of armor. You need more to make these Supply. improvements. Посілки потрібні. I'll see you again. А, шлі краці до гэтай. I'm proud to Де яна? Ага. Вон яна. Господариня Масака. You got the armor. Так, куди ти понесся? It fits well. It belonged to my eldest, Shigesato. It is an honor. I spoke to the monk. What did Sogen say? He offers you refuge in the temple. So my family's killers know where to find me. We need to move. Ну, спритно отрымливается, слухайте. You think Monarch. Sogen is behind the massacre? He visited my home just before the assassins. The little bastard was their scout. That doesn't prove his guilt. No, but it earns my suspicion. Sogen arrived from Kamiagata at the beginning of autumn. When we first heard the Mongols plan to invade, The plot to destroy my clan took precision, planning. and a war to cover the treachery. Нічто собі. Калі коротко, не, чакай, мы потым падыдзем. Калі коротко, зараз вам распавяду, то бок гэтая дзеўчына, ужо не дзеўчына, а бабчына, няхай так будзе, яна падазрае гэтага монаха Согана. Чаму? Таму што перад візітам забойцаў ён прыйшоў да яе. І зараз, калі ён прапанаваў ёй схавацца тут у гэтым храме, яна падазрае, што ён таксама як гэтыя забойцы супрацоўнічае, бо гэты монах ён з іншай обласці Каміягато. І рацей, ён шпех. Ён шпіёніць. 100%. Where is that monk? There's Sogen, leaving in a hurry. Let's follow the wolf to his den. Карацей, мы будзем зараз слядзіць за ім. We can get down here. А неблагая бабка, слухайте, мне б такую у сваякі. Да никого я не губляю, вось ён. Бабка You sent me спрытная. to frighten the monk. I knew he would panic, make a mistake. Now he's leading us to his friends. Stay close. We can't be seen. Карацей, бабка кажа, што трэба за ім сачыць, бо ён нас прывядзе да забойцаў. I wonder if anyone saw me leave. Ага. Hide. Did he see us? I don't think so. He's moving again. Let's go. А што тут саплае паўсюль? Outside. Just deer. Так, олені, толькі олені. Больш за табой ніхто не можа сачыць. Толькі олені. Паўсюль раскіданыя саплае. Глядзіце, дзіўна.
Я кустик. Я маленькі хмыз. А гэта што мгла наступае? Што гэта такое? Там сонейка не прабівалася праз гэты туман. Музыка чароўная, слухайце, толькі зараз уцяміў сабе. Музыка цудоўная падыходзіць акурат для гэтай сцэны. Let's get closer. This way. Masako's alive. She has a samurai with her. That must be who killed our men at the estate. You fools. Now they know I'm part of this. You have to find them. Keep your voice down. I'm going inside. Don't come back until they're dead. Those men slaughtered my family. Spare the monk. The rest can die. Пераці усіх забіць, монаха толькі можна заставіць у жывых. Show me the mighty samurai skin. Чё? Што гэта было такое зараз? This will make for a grand. Да ты укрутись-то, боже ты. Ой, камера. Что water stance is effective? Это ж некие, слушайте, бандиты. Хули их. Да, блядь. You're dead! He's dead! Get up! Трудно-то, господи. А где мои... Где мои кунаи? Где усё это? I'll put that sword to good use. Теперь поскудь. Stand and fight!
let him escape! Все. Sogen went inside the inn. Let's go. Чекай, не треба стріли позбирати. У мене нічого нема. Кунаїв нема, бомбів нема, стрілів нема. Холера, порезали тут як салат. Просто капусту нарубали. Де ти, монах? Чуєш ти? Збирається. Ні, шапка, дівчина. Тітка, ну ти як молода зовсім, ну. Не розумієш, що мені треба трошки тут поцілкуватися. І тут пошукати, і там пошукати, і гэта знайти, і тут знайти. Що гэта? Ага, это просто залезти вниз. There's nowhere to run, Sogen. Ну, You destroyed зараз. Clan Adachi. I was only a messenger. Я був тільки інформатором. Для кого? Knowledge does not end suffering. You know nothing of suffering. Masako. I buried my family. One Я by поховала one. свою сім'ю. It Одного took за days. другим. Это одобрало But I'm дни. going to leave you for the wolves. Але We need ти him alive застанешся to для tell us who he волков. serves. Our world has changed. Men of vision must rise to face it. And those in the way must be removed. They were children! Masako! Третє, я не признався, на кого він працював. He А was Інна never забила going його. to talk. We still need information. There has to be something we can use. Search outside. I'll deal with things in here. Tell Пошукай me when you're done. дзвонку, а я пошукаю, що можна знайти тут. Коротей, я не забили інформатора, і зараз треба знайти ніякі докази. Spare weapons. They expected reinforcements. Ага, доволі шмат луку. І вони чекали на They've run підсілкування. out of food. Must have been here a while. Угу. Уже амаль не было ежи, гэта означает, что они тут были довольно давно. Names. And a symbol. Соген, Садао, Май, Кадживара, Амура. Ага. Masako might know them. Зараз поглядим. Погутарим з Масакою. Так, а что тут? Что гэта такое? На что тут гэта висит? Так, ще трошки посілкав. Усьо. Добре розумію. Did you find anything? А ти що-нибудь шукала? A list of names and a clan symbol. I found the same symbol on these men. I've never seen it before. A rival clan. Moving in to take control. We have to stop them. I will. You cannot do it alone. When my uncle hears of this, he will not rest until the traitors pay for what they did. Help me, and we will bring down everyone who hurt you. Together. When you need help rescuing your uncle, I will be there. Thank you, Lady Masako. Until that time, I have work to do. Карацей. Напад здзейсніў нейкі іншы род, клан, якія хацелі адабраць усё у клана Масако. Таму яны пасля забойства айца
Спадара Асако. Спадара Адачы. А не Масако. Масако гэта ж дзяўчына. Адачы род. То бок яны здзейснілі вось гэтае забойства усіх сваякоў. Спадарні Масако Адачы. Вось, і такім чынам Джин дамовіўся з ёю, што ён будзе дапамагаць бараніць ёй гонар і зямлю клана Адачы, а ў той самы час яна дапаможа яму, каб выратаваць ягонага дзядзьку. Ну што, мне падаецца, гэта вельмі добра. На гэтым, на сённяшні момант мы можам скончыць. Ну што ж, дзякую вам за прагляд. Абавязкова ставце падабайкі, падпісвайцеся на канал, каб даведацца, што будзе ў наступных частках гісторыі гэтага самурая. А з вамі мы пабачымся ў наступным відэа. Вам добрага дня і добрага настрою. Да пабачэння.